Белы карабель. Аўтар Говард Філіпс Лаўкрафт. Чытае Васіль Ядченка. Я Базіль Эльтан, старшыня маяка Норд-Пойнт, на якім служыў і мой бацька, і мой дзед перада мной. Недалёка ад берагу стаіць гэты сівы маяк над зануранымі слізкімі камянямі, якія бачны каля хвалі нізкія, але нябачныя ў высокіх хвалях. Міма гэтага маяка за стагоддзі хадзілі велічныя баркі сямі мораў. У часы майго дзеда іх было многа. У часы майго бацькі ўжо не так шмат. А цяпер іх так мала, што я часам адчуваю сябе няёмка самотным, нібыта я апошні чалавек на нашай планеце. З дальніх берагоў прыходзілі тыя аргосы мінулага з белымі ветразямі. З усходніх краёў, дзе свеціць цёплае сонца і салодкія пахі, плывуць над неведамымі садамі і вясёлымі храмамі. Старыя марскія ваўкі часта наведвалі майго дзеда і расказвалі яму дзіўныя і захапляльныя гісторыі, якія ён у сваю чаргу расказваў майму бацьку, а бацька мне у доўгія восеньскія вечары, калі з усходу жудасна скуголіў вецер. А я чытаў нават больш пра гэтыя і шмат пра якія іншыя рэчы ў кнігах, якія людзі давалі мне, калі я быў малады і поўны мар. Але больш за аповеды тых старых паракоў і апавяданні з кніг мяне захаплялі таемныя веды акіяна. Сіні, зялёны, шэры, белы ці чорны, гладкі, крыху хвалісты ці ўзгорысты. Гэты акіян ніколі не меў спакою. Дні за днямі аглядаў я яго, слухаў і добра ведаў яго. Спачатку ён расказваў мне толькі простыя апавяданні пра спакойныя пляжы і блізкія парты, але з гадамі ён станавіўся больш свойскім і расказваў іншыя гісторыі. Гісторыі, якія былі ўсё больш дзіўнымі і адцягнутымі ў прасторы і часе. У прыцемках шэрыя туманы малявалі мне неймаверныя краявіды мясцін за гарызонтам. І час ад часу ўначы глыбокія воды мора праразаліся чыстымі і светлымі промнямі, каб дазволіць мне ўбачыць падводныя краявіды. І ўбачаныя мясціны былі з велізарнай колькасці тых, якія існавалі калісьці, і якія будуць існаваць, і якія існуюць зараз. Бо акіян значна старэйшы за горы, і час для яго сціснуўся так, што ён не бачыць розніцы паміж мінулым, існым, будучым і мроямі. Так атрымоўвалася, што з поўдня прыходзіў белы карабель, калі высока ў небе ззяла поўня. З поўдня ён слізгаў вельмі плаўна і ціха, і калі мора было ўз'юшанае ці спакойнае, і калі вецер біў у парус ці насустрач, карабель заўсёды слізгаў плаўна і ціха. Ён нібы лунаў над вадой, а яго незвычайна доўгія вёслы заўсёды рухаліся рытмічна. Адной ноччу я разглядзеў на палубе чалавека, барадатага і ў плашчы. Мне падалося, што ён падае мне сігнал узысці на борт, каб плыць да невядомых берагоў. Многія разы потым я бачыў яго на палубе пад поўняй, і кожны раз ён запрашаў мяне. Нейкім асабліва магічным ззяннем было заліта паветра той ноччу, калі я адгукнуўся на покліч і пайшоў па вадзе да белага карабля праз мост з промняў поўні. Чалавек, які падаваў мне сігналы, сардэчна прывітаў мяне і мякка загаварыў на мове, якую я, здавалася, добра ведаў. І гадзіны былі запоўненыя стройнымі песнямі весляроў, пакуль мы шлі ў таемны паўднёвы край, які ахінаўся залатымі промнямі пад лагодным месяцам. І калі паўстаў зіхаценнем ружовы ранак, я ўбачыў зялёныя берагі далёкіх зямель, светлыя і прыгожыя, але мне невядомыя. З мора ўздымаліся магутныя тэрасы зелені, усыпаныя дрэвамі,
І тут і там паказваліся бліскучыя белыя дахі і каланады дзіўных храмаў. Калі мы наблізіліся да зялёнага берага, барадаты мужчына распавёў мне пра гэтую зямлю, краіну Зар, дзе жывуць усе сны і мрой аб прыгожым, якія прыходзяць да людзей адзін раз у жыцці і потым забываюцца. І калі я паглядзеў на тэрасы зноў, я ўбачыў, што тое, што ён сказаў, было праўдай, бо сярод відарысаў перада мной было шмат рэчаў, якія я ўжо аднойчы бачыў нібы ў тумане над гарызонтам і ў бліскучых глыбінях акіяна, аднак нечакана для сябе забыў. Тут таксама былі формы і фантазіі болей велікародныя, чым усё, што я калі-небудзь мог уявіць. Візіі маладых паэтаў і мастакоў, якія памерлі раней, чым свет даведаўся пра тое, што яны бачылі і снілі. Але мы не ступілі на спадзістыя лугі абшары Зар, бо нават мне вядома, што той, хто на іх зойдзе, ніколі больш не зможа вярнуцца на свой родны бераг. Калі белы карабель ціха пакінуў хмаравыя тэрасы Зар, мы ўбачылі наперадзе на адлегласці гарызонту вежы магутнага горада, а барадаты мужчына сказаў мне: «Гэта Таларыён, горад тысячы цудаў, дзе месцяцца ўсе тыя таямніцы, якія чалавецтва ўжо страціла і якія дарэмна імкнецца зразумець». І я паглядзеў яшчэ раз з бліжэйшай адлегласці і ўбачыў, што горад быў значна больш, чым любы горад, які я ведаў або сніў раней. У аблокі ўразаліся вежы яго храмаў так, што чалавек не мог убачыць іх вяршынь. І далёка за гарызонт цягнуліся сівыя і суровыя муры, за якімі можна было разглядзець толькі некалькі дахаў, дзіўных і загадкавых, але аточаных багатымі фрызамі і выкшталцоннымі скульптурамі. Я вельмі прагнуў увайсці ў гэты цікавы і захапляльны, але адштурхоўваючы горад, і доўгі час угаворваў барадатага мужчыну высадзіць мяне на каменным пірсе ля вялізных мудрагелістых варот Акарэла. Але ён мякка адмовіў у маім запыце, кажучы: «У Таларыён горад тысячы цудаў, шмат хто ўвайшоў, але ніхто так і не вярнуўся. Там ходзяць толькі дэманы і вар'яцкія істоты, якія ўжо не людзі, а вуліцы белыя ад незакапаных костак тых, хто паглядзеў на фантом таго, каго завуць Лаці, уладара горада». Такім чынам белы карабель пайшоў уздоўж муроў Таларыёна і на працягу шмат дзён ішоў за паўднёвымі птушкамі, чые бліскучае пер'е малюнкам супадала з зорным небам, з якога яны з'явіліся. Далей мы падышлі да прыгожага ўзбярэжжа, усыпанага кветкамі ўсіх адценняў, дзе, наколькі мы маглі бачыць, грэліся цудоўныя гаі і зіхатлівыя альтанкі пад мерыдыянальным сонцам. Неведама адкуль мы пачулі песні і лірычныя мелодыі, паміж якімі струменіліся пахі розных прысмак, такім чынам, што, адчуваючы іх, я пачаў усміхацца і паскорыў весляроў наперад, жадаючы паглядзець на гэты магічны пейзаж. І барадаты мужчына нічога не сказаў, а толькі глядзеў на мяне, калі мы падыходзілі да берага, абсаджанага ліліямі. Неспадзявана вецер стаў мацней, і паветра напоўнілася хворым пахам гнілых балот, цвілі, ахопленых чумой гарадоў і раскапаных могілак. І калі мы хутка пакінулі гэты акаянны бераг, барадаты мужчына нарэшце загаварыў, кажучы: «Гэта Ксура, зямля недаступных радасцяў». Так яшчэ раз белы карабель пайшоў па шляху птушак выраю праз цёплае хінаючае мора, працятае ласкавым сонікам удзень і зорамі ўначы. І зноў дзень за днём і ноч за ноччу мы плылі, а калі месяц быў поўны,
Мы слухали стройныя песні весляроў, салодкія, як той дзіўны вечар, калі мы адплылі ад маёй далёкай роднай зямлі. На небе была поўня, калі мы нарэшце кінулі якар у горадзе Сона-Ніл, які ахоўваецца двайнымі крыштальнымі мысамі, якія падымаюцца з мора і сустракаюцца ў бліскучай арцы. Гэта зямля фантазій, і мы сышлі на зялёны бераг па залатым мосце месячных промняў. На зямлі Сона-Ніл няма ні часу, ні прасторы, ні пакут, ні смерці. І там я жыў многія вякі. Зялёныя гаі і пашы, яркія духмяныя кветкі, блакітныя музычныя ручаі, празрыстыя прахалодныя фантаны, велічныя цудоўныя храмы, замкі і гарады Сона-Ніл. У таго краю няма меж, бо за кожным пейзажам падступае іншы, яшчэ больш прыгожы. Наўздоўж прастораў і сярод бліскучых гарадоў свабодна шпацыруюць шчаслівыя людзі, якія адораны беззаганнай міласцю і чыстым шчасцем. Цягам стагоддзяў вабіў я час у садах, дзе казачныя пагады выходзілі адразу з вяршынь зелені, і дзе белыя сцежкі аточваліся далікатнымі кветкамі. Я падымаўся на спадзістыя пагоркі з вяршынь, з якіх я мог бачыць улюбёныя чароўныя панарамы гарадоў з велічэзнымі залатымі купаламі, што туляцца ў зялёных далінах да гор і зіхацяць на бясконца далёкім гарызонце. І я глядзеў пры месячным святле на бліскучае мора, крыштальныя мысы і ціхую гавань, у якой стаяў на якары белы карабель. Гэта адбылося ноччу ў адзін з прадвечных гадоў тарпа. Насуперак поўні я ўбачыў позвы каласальныя формы нябеснай птушкі і адчуваў першыя ноткі хвалявання. Пасля гэтага я пагаварыў з барадатым мужчынам і расказаў яму пра сваю новую прагу, што мяне цягне адплыць у далёкую Катурыю, якую не бачыў ні адзін чалавек, але якая, як усе вераць, знаходзіцца за базальтавымі слупамі на захадзе. Гэта зямля надзеі, і там захоўваюцца ідэальныя выявы ўсяго таго, што ведае чалавецтва. Альбо прынамсі гэтак кажуць людзі. Але барадаты мужчына сказаў мне: «Сцеражыцеся гэтых небяспечных мораў, дзе, кажуць, знаходзіцца Катурыя. У Сона-Ніл няма ні болю, ні смерці, але хто можа сказаць, што ляжыць па той бок базальтавых слупоў на захадзе?» Аднак, незважаючы на гэта папярэджанне, на наступную поўню я сеў на белы карабель і з барадатым мужчынам, які ўпіраўся, пакінуў шчаслівую гавань у шляху да нязведаных мораў. І нябесная птушка ляцела паперад, ведучы нас да базальтавых слупоў на захадзе. Але на гэты раз весляры не спявалі сваіх песень пад поўняй. Маіх думках я часта ўяўляў невядомую зямлю Катурыю з яе велізарнымі гаямі і палацамі і думаў, якія новыя адкрыцці чакаюць мяне там. Катурыя, казаў я сабе, гэта месца знаходжання багоў і зямля незлічоных залатых гарадоў. Яе лясы з алоэ і сандалавага дрэва, такія ж, як і духмяныя гаі Каморына, а сярод дрэў спяваюць вясёлыя птушкі з салодкімі галасамі. На зялёных квяцістых гарах Катурыі стаяць храмы з ружовага мармуру, багатыя разьбой і размаляваныя фарбамі, у дварах якіх месцяцца прахалодныя срэбныя фантаны, дзе чароўнымі пералівамі журчаць духмяныя воды, якія паходзяць з нарожанай у гроце ракі Нарх. І гарады Катурыі аточаны залатымі мурамі, іх прыступкі таксама залатыя. У садах гэтых гарадоў ёсць дзіўныя архідэі, духмяныя азёры, дно якіх пакрыта караламі і бурштынам. Уначы вуліцы і сады асвятляюцца вясёлымі ліхтарамі, вырабленымі з трохкаляровага панцыра чарапахі, і лунаюць там мяккія ноты спевака і лютніста. І дамы гарадоў Катурыі гэта ўсё палацы, кожны з якіх пабудаваны над духмяным каналам, што нясе воды да свяшчэннага Нарха. З мармуру і парфіру будынкі гарадоў,
а дахі іх з бліскучага золата, якія адлюстроўваюць сонечныя прамяні, узмацняюць зянне гарадоў, якое бачаць багі, калі глядзяць на іх з недасяжных вышынь. Найпрыгажэйшым з усіх з'яўляўся палац вялікага манарха Дарыба, якога адныя называюць паўбогам, а іншыя богам. Высокі палац у Дарыба і шмат мармуровых веж на яго мурах. У яго шырокіх залаў збіраецца мноства людзей, тут вісяць трафеі эпох. І дах з чыстага золата усталяваны на высокія слупы з рубіну і лазурыту. І мае тыя выкшталцонныя фігуры багоў і герояў, што той, хто глядзіць на тое гожства ўпершыню, здаецца глядзіць на жывы Алімп. Падлога палацу зроблена са шкла, пад якім цякуць мудрагеліста падсвечаныя воды Нарга. Вясёлыя з яркімі рыбамі, невядомыя за межамі улюбёнай Катурыі. Так я казаў сам сабе пра Катурыю, але барадаты мужчына заўсёды перасцерагаў мяне, каб я вярнуўся да шчаслівых берагоў Сона-Ніла. Бо Сона-Ніл вядомы сярод людзей, у той час, як ніхто ніколі не бачыў Катурыю. І ў 31-й дзень, калі мы ішлі за птушкай, мы ўбачылі базальтавыя слупы захаду. Яны былі ахутаны туманам так, што ніхто не мог зазірнуць за іх або ўбачыць іх вяршыні, якія некаторыя кажуць, дасягалі нават нябёсаў. І барадаты чалавек зноў прасіў мяне павярнуць назад, але я не паслухаў яго. Бо з туманаў за базальтавымі слупамі, як мне здалося, даносіліся ноты спевака і лютніста, больш прывабныя за самыя мілыя песні Сона-Ніла, і адтуль гучала мая ўласная хвала. Хвала да мяне, які прайшоў далёкае падарожжа пры поўні і жыў у краіне фантазій. Так пад гукі той мелодыі белы карабель плыў у тумане між базальтавых слупоў захаду. І калі музыка сціхла і туман рассеяўся, мы ўбачылі не зямлю Катурыю, а хутка плыннае няўстойлівае мора, па якім наша бездапаможная барка неслася да нейкай невядомай мэты. Неўзабаве да нашых вушэй данёсся далёкі гром падаючай вады, а на далёкім гарызонце нашым вачам з'явіліся тытанічныя пырскі велічэзнага вадаспада, праз які акіяны свету абрынаюцца ў бяздоннае нішто. Тады барадаты мужчына сказаў мне са слязамі на твары: «Мы адкінулі прыгожую зямлю Сона-Ніл, якую мы можам ніколі больш не ўбачыць. Багі большыя за людзей, і яны перамаглі». І я заплюшчыў вочы перад крушэннем, бо ведаў, што яно будзе, і не глядзеў на нябесную птушку, якая махала сваімі здзеклівымі сінімі крыламі над краем абрыву. З гэтага пякельнага грукату надышла халодная цемра, і я пачуў крыкі людзей і таго, што не было людзьмі. З усходу ўзняўся буйны вецер і астудзіў мяне, калі я апынуўся на пліце з вільготнага каменя, які падняўся пад маімі нагамі. Потым, калі я пачуў яшчэ адзін грукат, я расплюшчыў вочы і ўбачыў сябе на платформе таго маяка, адкуль я адплыў столькі эпох таму. Унізе ў цемры мора вымалёўваліся велізарныя размытыя абрысы судна, якое разбівалася аб жорсткія скалы. І зірнуўшы на пустыры, я ўбачыў, што святло маяка згасла ўпершыню з таго часу, як мой дзед узняў на сябе яго апеку. Напрыканцы ночы, калі я зайшоў на вежу, я ўбачыў на сцяне каляндар, які ўсё яшчэ заставаўся такім, як калі я пакінуў яго ў той дзень, калі я адплыў. На світанні я спусціўся з маяка і пашукаў на скалах абломкі, але знайшоў толькі гэта. Дзіўную мёртвую птушку, колер якой быў як блакітнае неба, і адзіную разбітую ланжэрону, бялейшую за белыя хвалі ці горны снег.